Ганна Северинец, День Святого Патрика. Сёння стала вядома, якія творы пазмагаюцца за статус найлепшай кнігі прозы, выдадзенай у 2017-м. Журы прэміі імя Ежы Гідройца абвесціла доўгі спіс. У гэтым годзе кніг было пададзена на прэмію больш, чым у мінулым. 32 кнігі, і вядома, для журы гэта было такая цяжка аб'ёмная праца. У нас была нават статыстыка па колькасці старонак, там, здаецца, больш 7000 старонак яны мусілі прачытаць, і тым больш, ну, як бы у нас літаратуразнаўчыя журы, і, вядома, яны больш пільна ставіліся як бы да самого працэсу. Радуе, што ёсць заўсёды і дэбютныя кнігі, ёсць кнігі маладых аўтараў, аўтарак, што ў нас, дзякуй Богу, ўжо з'явілася такая нармальная, больш-менш gender equality, да, вот, што у нас не толькі мужчыны пішуць прозу. Вы пабачыце ў спісе, што там немало аўтарак. Вось, фактычна амаль што палова спісу. Па-моему, это вельмі здорава, раней такого не было. У доўгі спіс журы абрала 12 кніг. Мяркуецца, што кароткі спіс абвесцяць у пачатку верасня. Сёлета на старонцы прэміі ў Фейсбуку упершыню ладзіцца конкурс «Угадай шорт Гідройца». Сярод тых, хто да 26 жніўня правільна назаве 6 удзельнікаў кароткага спісу, разыграюць камплект кніг з гэтага ж спісу. Літаратурная прэмія імя Ежы Гідройца ўручаецца з 2012 года. Летась галоўную ўзнагароду атрымаў Зміцер Бартосік з кнігаю «Быў у пана Верабейка гаварушчы». Музыка, якая разняволівае, блюзавы сейшн у музеі Азгура адыгралі вядомыя музыкі гэтага жанру. Сёння іх гітары гучаць у памяць пра аднаго з пачынальнікаў рок-н-рола ў Беларусі Яўгена Канавалава. Фэст прысвечаны выбітнаму гітарысту, вядомаму ў музычным асяродку як Канатоп. Ужо некалькі год імпрэзу ладзіць Лявон Нарушевіч. Музыкі вельмі сябравалі, нягледзячы на розніцу ва ўзросце. Яўген Канавалаў граў яшчэ тады, калі дрэвы былі вялікія, а рок называўся бігбітам. Я пачынаў ще у 65-м, 66-м годзе. Я ще вот такі маленький хлопчик. Это самое, а ён уже был лепшим бит-гитаристом, тогда еще не было такого разумения, как рок-н-ролл, тем больше на Беларуси. Это в огуле, они сами робили гитары, и все эти свои примочки. Пад першы гурт Яўгена Канавалава, які называўся «Алгарытмы», танчылі на вечарах студэнты радыётэхнічнага інстытуту. А ў 68-м годзе ён перамог на першым менскім фестывалі біт-ансамбляў. Той фэст добра памятае Андрэй Плясанаў. Початку 70-х мы играли разом. Яны играли на другим по версиям, на третьем. Яны играли не третьем, а на другим у радиотехнічным інстытуті на танцы. Там вельмі такі быў. Радиотехнічны інстытут, ён даў вельмі много добрых, класных музыкаў. Аддаўшыся музыцы і перайграўшы ў некалькіх калектывах, Яўген Канавалаў раптам на 2 дзесяцігоддзі сышоў у лазерную фізіку. Але ў 90-е гады вярнуўся ў вялікі блюз. Апошні раз Яўген выйшаў на сцэну ў 2010 годзе, зайграўшы дуэтам у клубе «Лисья нора» з Александром Цыганком. Это была сильная игра, она была наполнена дыханием жизни, но она была нежная и она была теплая. На меня этот человек произвел впечатление очень выдумчивого и глубокого, что, в общем-то, в современном рок-н-ролле очень редкое явление. Вечар поўніўся прысвячэннямі, бо блюз, як ніякая іншая музыка, ахутвае цеплынёй і сумам. Александра Дорская, Белсад. Трэба толькі ніткі, сена і натхненне. Зрабіць экалагічныя аздобы і сувеніры з травы, адправіць паштоўку зялёную поштаю ці стварыць непаўторную эка-торбу, паслухаць музыку і патанчыць. Вялікі выбар мелі ўдзельнікі незвычайнага свята на Піншчыне. У вёсцы Пінкавічы адбыўся экалагічны фестываль. В такім фармаце аб'яднаць экалогію, музыку, таксама адукацыйныя майстар-класы і нейкую развлекательную праграму на наш конт гэта самы эфектыўны спосаб, бо тут могуць знайсці сябе і знайсці, што зрабіць сабе падарункі на памяць усі, і дарослыя, і дзеці. І тыя, хто, можа, яшчэ не быў зацікаўлены ў тэме, але дзякуючы гэтаму фестывалю яны пачнуць таксама думаць о тым, каб захоўваць наша асяроддзе. Фэст адбыўся ў межах праекту «Трансмежавыя водныя інспектары», скіраванага на захаванне малых рэчак басейну Прыпяці, якія цякуць на Піншчыне і ў Любашыўскім раёне ўкраіны. Таму і ўдзельнічалі ў ім прадстаўнікі 2 краінаў.
Любі заходи, які дають можливість Усе захады, якія даюць магчымасць двум народам з'ехацца і пагаварыць пра супольныя праблемы да іх развязання, патрэбныя для любых краінаў. Гэты фестываль звяртае ўвагу грамадскасці на пытанні якасці вады, якую мы спажываем, бо ад якасці вады залежыць здароўе людзей, якія жывуць на гэтай тэрыторыі. Музыка на фэсце таксама гучала і украінская, і беларуская. Музыка, яна змушае неяк чалавека да роздуму, магчыма, вось да перажывання большага, да большай адчувальнасці. І калі чалавек рэагуе на музыку, то ён ясна больш рэагуе і на наваколле, і на прыроду таксама. Экалагічны фестываль стаўся заканчэннем тыднёвага трансгранічнага летніку, у якім удзельнічалі школьнікі з Пінскага і Любашыўскага раёнаў. Менавіта яны будуць сачыць за станам малых рэк у сваіх паселішчах, дзе з'явяцца 20 грамадскіх экалагічных пастоў. Ірына Дарафейчук, навіны культуры.